Водитель автомобиля марки «Фиат Мультипла» со специальным газовым абсталяваннем для заправки метаном раніцай 18 жніўня прыехаў на станцыю па вуліцы Ясеневай у абласным цэнтры. Метан – гэта незвыклы звадкаваны газ, на якім ездзяць тысячы легкавых аўтамабіляў. Ціск у сістэме тут каля 20 і больш атмасфер, і неабходна быць асабліва ўважлівым. І нешта пайшло не так. Пры запраўцы адбыўся выбух. На месца здарэння выязджалі спецыялісты газавай службы мясцовага аддзялення «Газпрама», органы ўнутраных спраў. Заправачная станцыя не пашкоджана, людзі не пацярпелі. Сам жа вадзіцель аўтамабіля неяк аператыўна знік з месца здарэння разам з пашкоджаным аўтамабілем. Цяпер вядуцца яго пошукі для высвятлення ўсіх акалічнасцей. Аб выніках здарэння нагадваюць толькі часткі ад аўтамабіля, якія разляцеліся ад выбуху. Сейчас сотрудники милиции работают на месте происшествия, устанавливается владелец автомобиля, водитель, который управлял, и будет дана принципиальная оценка действиям данного гражданина. Хочется обратиться к жителям Брещины, которые имеют и управляют автомобилями с таким специальным оборудованием, еще раз осмотреть техническое состояние газооборудования и напомнить о том, что в течение 5 лет необходимо проверить техническое состояние данного оборудования. Хочацца толькі дадаць, што раней уладальнікі аўтамабіляў з такімі сістэмамі павінны былі праходзіць спецыяльную падрыхтоўку на права кіравання і запраўкі. Цяпер гэта не патрабуецца. Юрый Пежур, Аляксандр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».